У кожного агеншик ёсць у серці і ў очах. Простемные туманы сквозь, что осветляє шлях. У кожного местечко ёсць, куды душа імкнецца. І што б жыцці не адбылось, яно не прадаецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюся зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюся зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца.